Чацвер, 19 снежня. Вітаю, шановне гаспадарства. З вами Віталь Ціўчык. Эфір працягвае Белсадзу. Абмежаванне на выкарыстанне замежных картак, перанесеныя хакейныя матчы і вучэнні. Рэжым рыхтуецца да гэтак званых выбараў. Судзілішча над былым міліцыянтам, менскага сілавіка абвінавачваюць паводле палітычных артыкулаў. Еўрапейская вышэйшая адукацыя на беларускай мове. Беларуская акадэмія ў Беластоку атрымала афіцыйны акадэмічны статус. Рэжым рыхтуецца да гэтак званых выбараў на розных кірунках. Гэтак ад заўтра ўводзяць ліміты ў камерцыйных банках на здыманне наяўных грошай замежных картак. Цягам месяца можна будзе зняць не больш за 25 базавых велічыняў. Цяпер гэта 1000 рублёў, а з наступнага году гэта будзе 1050 рублёў. Апрача таго, Нацбанк патрабуе, каб пры папаўненні рахунку кліенты паказвалі пасведчанне асобы. Абмежавалі таксама папаўненне рахункаў праз банкаматы ды інфакіёскі. Змены ўвялі нібыта з улікам інфармацыі ад сілавых органаў, каб, цытата, зменшыць рызыкі рознага кшталту супрацьпраўных дзеянняў. Усе гэтыя захады будуць дзеяць да лютага. Пры гэтым нагадаем, што гэтак званыя прэзідэнцкія выбары прызначаныя на 26 студзеня. З гэтай датай звязаны і перанос хатніх матчаў хакейнага клубу «Дынама Менск» у кантынентальнай хакейнай лізе. Паводле выдання «Мінск новасці», менавіта пад гэтак званыя выбары выкарыстаюць у студзені Менск-арэну. А «Дынама» заявіла, што, маўляў, дзеля заўзятараў матчаў не будуць праводзіць на іншых пляцоўках. З намі на сувязі Уладзімір Жыгар з Белпол. Спадар Уладзімір, вітаю вас. Добрый день. Рэжым увёў новыя абмежаванні на перыяд так званых выбараў. Гэтым разам абмежаванне па зняццю наяўных грошай з картак замежных банкаў. На вашу думку, навошта аж такія меры перасцярогі? Ну, насколько мы понимаем, это все сделано именно в контексте будущих самовыборов Лукашенко. Режим безумно, панически боится всего, что связано с хотя бы какой-то минимальной активностью людей в Беларуси. Они научены горьким опытом 2020 года и сейчас стараются минимизировать риски даже каких-то минимальной протестной активности в Беларуси, поэтому выполняют определенный такой комплекс мероприятий, которые по их задумке должны привести к тому, что, скажем так, стабильность и спокойствие в Беларуси, которое они кровью добивались все эти 4,5 года, будет сохранен и в период самовыборов Лукашенко. Але разом з тим, коли ми кажемо про гроші з заміжних карток, не розумію, це, відаць, нейка їхня логіка, що коли люди протестують супроть незаконної улади, то не обов'язково це повинні робити за заміжні гроші? Режим Лукашенко существует именно в такой парадигме. Он не верит в то, что люди могут ненавидеть Лукашенко бесплатно, что они просто хотят лучшего будущего для своей страны, для своих детей. И обязательно все те, кто выходит протестовать, кто как-то хотя бы минимально высказывается против Лукашенко, это обязательно люди купленные, обязательно за деньги Запада. И вот эти нарративы, они не только, скажем так, появились в 2020 году. Эти нарративы, в принципе, продвигались режимом с самого начала, о том, что любая активность против Лукашенко – это активность людей, которые были попросту куплены, и это абсолютно, скажем так, нещирые люди, которые выступают действительно за что-то лучшее для Беларуси. Яшчэ одна навіна ў кантэксце даты так званых выбараў. Кантынентальная хакейная ліга перанесла 5 хатніх і 1 выязны матч з удзелам менскага «Дынама». І вось нават дзяржаўная агенцыя «Менск навіны» патлумачыла гэта тым, што арэну будуць выкарыстоўваць пад мерапрыемствы, звязаныя з так званымі выбарамі. Разам з тым, у прыватнасці я чуў таксама іншае меркаванне, што проста рэжым баіцца нейкіх некантраляваных нават спартовых вялікіх такіх збораў людзей проста пад гэтую дату. Ці гэта можа быць праўдай, ці гэта, я не ведаю, это уже некая таксама паранойя з боку режиму, ці ўсё ж таки это некое тэхнічнае рашэнне, на вашу думку? Здесь, скорее всего, ситуация заключается так 50 на 50. С одной стороны, действительно, Минск-арена будет использоваться для проведения так называемого марафона единства, о чем мы говорили в своих публикациях несколько месяцев назад. А во-вторых, действительно, Лукашенко, режим, система, каратели, они действительно параноят, потому что приезд, они очень сильно боятся фанатских группировок, фанатов, в принципе.
И они, конечно же, побаиваются приезда в Беларусь вот таких вот групп людей. И опять-таки, чтобы снизить или уменьшить возможность хотя бы каких-то неконтролируемых процессов в период самовыбора Лукашенко, лучше сделать, чтобы было все настолько тихо, спокойно, чтобы никаких массовых мероприятий, к которым, естественно, относится любое, то есть спортивное мероприятие, то есть к массовым мероприятиям, и к ним там скажем, повышенная работа силовиков на этих мероприятиях. Не надо никого отвлекать с точки зрения режима, потому что за 2 недели до начала самовыборов Лукашенко все так называемые силовые службы перейдут на усиленный вариант несения службы. Так называемые сотрудники будут дежурить круглосуточно на избирательных участках, поэтому, чтобы не отвлекать их на такого рода мероприятия, так как в Беларуси нету там системы стюартов, решили перенести эти мероприятия, чтобы все было, скажем так, спокойно, стабильно, и все были сконцентрированы только лишь самовыборами Лукашенко. Таксама так званыя сілавікі праводзяць увесь час перадвыбарчыя вучэнні. Памятаем, як месяц таму ў горадзе нават афіцыйна заявлялі аб рэжыме контртэрарыстычнай аперацыі. Яны ўвесь час заяўляюць, што вось ёсць пагроза паўтарэння сцэнару 2020 года. На вашу думку, ці сапраўды ёсць вось для рэжыму цяпер рызыка такога грамадзянскага супраціву, ці ўсё ж такі гэтыя вось лукашэнкаўцы проста такую імітуюць у пэўным сэнсе сваю актыўнасць? Ну, они должны постоянно находиться вот в режиме такой максимальной готовности. Потому что, не дай бог, что-то произойдет спустя 4,5 года после выборов, которые произошли в 2020 году. И не дай бог, кто-то выйдет, это будет обозначать, что все вот эти репрессии, все это все равно не имеет того эффекта, которого они так стремятся, так стараются его получить. И поэтому, во-первых, таким образом еще идет нагнетание такой обстановки в обществе, что вокруг нас враги, что сейчас что-то будет. И таким образом, в принципе, даже для своего электората, либо для такого, среднего электората, который не относится, да, то есть ему безразлично, так называемых атоскрайников, да, то есть будет объяснено, что вот эти все репрессии, которые происходят, и репрессии будут только увеличиваться к дате самовыбора Лукашенко, что это все обусловлено именно тем, что вокруг нас враги и что-то готовится, и мы не можем поступать иначе, и должны и обязаны поступать именно так. Апошнія гады рэжым жыве ў сістэме такога татальнага тэрору супраць беларусаў. Рэкордныя рэпрэсіі. Усе апаненты Лукашэнкі альбо знаходзяцца за кратамі, альбо былі выціснутыя ў замежжа. Навошта тады патрэбныя такія вось празмерныя, нават часам дзіўныя захады, як з гэтымі карткамі ці з лядовай арэнай у Менску? Каго ці чаго так баіцца Лукашенко? Лукашенко боится белорусов. Лукашенко боится белорусский народ. Потому что он прекрасно осознает, что никакой любви через дубинки, через репрессии добиться невозможно. И люди ровно так же, как относились к нему в 2020 году, ровно так же относятся к нему и сейчас. И ничего в этом плане не поменялось. И он прекрасно знает, что только ты дашь какую-то слабину, ситуация может повториться, однако люди, уже наученные горьким опытом, абсолютно будут вести себя иначе, что может привести к катастрофичным для него последствиям. И еще пример того же Асада, в общем-то, не вселяет Лукашенко какой-то уверенности, потому что тут тебя любят, а потом, в общем-то, ты бежишь из страны один, никому ничего не сообщив, и забрав с собой только то, что ты можешь забрать. Лукашенко все это прекрасно понимает, что глобально, если ситуация начнет в Беларуси меняться, его ждет именно такая участь. Сапраўды, Асаду на апошніх выбарах так званых намалявалі 95% галасоў. Вось бачым, што лукашэнкаўцы таксама ўжо там хваляцца, што велізарная колькасць нібыта подпісаў сабралі за яго ледзьве там не мільёны. Спадар Владзімір, дзякуй вялікі за тое, што далучыліся да нашай праграмы. З намі на сувязі быў Уладзімір Жыгар з ініцыятывы Белпол. Еўрапейскі звяз патрабуе ад рэжыму Лукашэнкі вызваліць арыштаванага працаўніка дэлегацыі ЕЗ ў Беларусі. Гаворка пра затрыманага сёлета ў красавіку пастара царквы Дабравесця Мікалая Хіло. Рэжым у Менску проста тэстуе пазіцыю і рэакцыю ЕЗ і робіць гэта вельмі правакацыйна. ЕЗ мусіць весці перамовы з менскамі, адправіць выразны сігнал. Таму што калі Хіло будзе асуджаны, гэта прывязе да рэальных дыпламатычных наступстваў.
Раней наконт працы Мікалая Хіло ў структурах еўрапейскага звязу не паведамлялася. Прапаведніка евангелісцкай царквы Дабравесця вінавацяць паводле 2 артыкулаў: распальванне варожасці і заклік да санкцыяў. Працэс супраць Мікалая Хіло распачнецца 23 снежня ў будынку Менскага гарадскога суда пад кіраўніцтвам Алены Ананіч. Стала вядома, за што 4 гадамі калоніі пакаралі Вольгу Радзівонаву. Паводле генпракуратуры палітзняволеную журналістку асудзілі за артыкулы ў нямецкай газеце «Die Tageszeitung», дзе яна апісвала сітуацыю ў Беларусі. Паводле абвінавачвання ў артыкулах нібыта было распальванне варожасці, дыскрэдытацыя Беларусі, абразы кіраўніка дзяржавы. У гэтым выпадку мелі на ўвазе Лукашэнку. Пра іншыя падзеі ў нашым аглядзе. У Менскім гарадскім судзе пачаўся працэс над меркаваным працаўніком дэпартаменту крымінальнай выведкі Міністэрства ўнутраных справаў Александрам Кудревічам. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» былога сілавіка абвінавачваюць у нібыта ўдзеле ў экстрэмісцкім фармаванні і здрадзе дзяржаве. Латвія падоўжыла ўзмоцненыя захады бяспекі ўздоўж мяжы з Беларуссю да сярэдзіны наступнага года. Паводле Міністэрства ўнутраных справаў краіны, гэты крок зроблены ў адказ на шматлікія пераходы мяжы мігрантамі без дакументаў. Сёлета латышскія памежнікі перадухілілі амаль 5500 такіх спробаў. Разам з Польшчай і Літвою Латвія абвінавачвае Лукашэнку ў арганізацыі міграцыйнага крызісу. Тым часам лукашэнкаўскія ўлады дэкларуюць нібыта адкрытасць для замежнікаў. Праз 3 месяцы для заезду ў Беларусь пачнуць выдаваць электронныя візы. Гэта запіс пра дазволены для замежніка заезд, які захоўваецца ў аўтаматызаванай сістэме «Консул». Такую візу змогуць атрымаць уладальнікі звычайных пашпартоў 67 дзяржаваў, у тым ліку Злучаных Штатаў, Канады, Нямецчыны, Вялікай Брытаніі, Польшчы, Аўстраліі. У гатэлях Менску вольных месцаў на Новы год ужо няма. Паводле прадстаўніцы Менскага гарвыканкаму Надзеі Лазарэвіч, прыязджаюць у беларускую сталіцу не толькі расейцы, але і госці з краінаў, дзе не патрэбныя візы ў Беларусь. Што праўда, ці шмат такіх ахвотных чыноўніца не паведаміла. Увогуле ж, з ейных словаў, Менск сёлета наведалі нібыта больш як 1 000 000 турыстаў. Вы яшчэ не набылі елку на святы? Найбліжэйшы кірмаш ялінак можна знайсці праз інтэрнэт. Традыцыйны праект апублікаваны на публічнай кадастравай мапе. Каб знайсці патрэбную гандлёвую пляцоўку, трэба ў дадатковых слаях пазначыць пункт ялінкавыя кірмашы. Інфармацыю для размяшчэння на мапе далі лясныя гаспадаркі краіны. Яшчэ больш інфармацыі можна знайсці, перайшоўшы па QR-кодзе на вашых экранах і маніторах на наш тэлеграм-канал. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Таксама зазірайце на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Аднак, перадусім, памятайце пра ўласную бяспеку. Дзякую, што вы з намі. Еўрапейская адукацыя з магчымасцямі для беларусаў. Беларуская акадэмія ў Беластоку, якая ёсць афіцыйным філіялам вышэйшай школы кадраў менеджменту ў Коніне, адкрывае набор на бакалаўрскую і магістарскую спецыяльнасць адміністравання ў дзяржаўных органах і бізнесе. Прыём дакументаў да 15 лютага. Заняткі ва ўстанове праходзяць онлайн, таму навучэнцамі могуць быць людзі з розных краінаў. На бакалаўрыяце трэба вучыцца 3 гады, у магістратуры 2 гады. Заняткі праходзяць з пятніцы да нядзелі. Вучоба платная ад 1000 да амаль 1300 еўраў за год. Калі збяруцца групы не менш за 20 чалавек на кожную праграму, заняткі пачнуцца ў сярэдзіне сакавіка. Са спісам неабходных дакументаў і праграмай магістратуры можна пазнаёміцца на сайце вышэйшай школы кадраў менеджменту, якая будзе ажыццяўляць навучанне і выдаваць дыплом, пацверджаны польскім міністэрствам адукацыі. Спадарства, з намі на сувязі прафесар Святлана Кульсяверстава, доктар гістарычных навук, а таксама кіраўнік Беларускай акадэміі, гэта беластоцкі філіял вышэйшай школы кадраў менеджмента ў Коніне. Спадарня прафесар, вітаю вас. Вітаю. Перадусім, патлумачце, калі ласка, для нашых гледачоў, што з сябе ўяўляе Беластоцкая акадэмія, які ў яе ўжо досвед і што змяняецца ад зараз?
гэта беларуская акадэмія наша, она стваралася яшчэ ў 2020 годзе, так, як грамадская ініцыятыва. То есть это было об'яднанне выкладчыкаў. Мы пачыналі з Беларусі, которые в Беларусі, которые эмігравалі з Беларусі, накіраваныя на падтрымку акадэмічнай супольнасці, у тым ліку на тое, каб даць магчымасць нашай моладзі атрымаць еўрапейскія дыпломы, аблегчыць ім эту задачу. І мы працавалі вось на працягу 4 гадоў амаль што, як і грамадская ініцыятыва. Асноўным нашым партнёрам была Высшая школа кадров менеджмента в Коніне, і это супрацоўніцтва спраўдзілася і для іх, і для нас. І весной этого года, вот 24-го, они нам прапанавалі увайсці як структурная адзінка в іх вышэйшую школу, то есть набыць іншы статус, не грамадскай ініцыятывы ўжо, а беластоцкага філіяла пад назвай Беларуская акадэмія. Мы згадзіліся. Тут, з аднаго боку, канешне, ёсць абмежаванне, таму што у нас было много партнёраў, цяпер это партнёрства набывае іншы сэнс, але з другого боку мы набылі афіцыйны статус, мы ўваходзім цяпер в структуру польскай акадэмічнай супольнасці, в структуру падпарадкоўваемся разам з нашай вышэйшай школай польскаму міністэрству і польскаму заканадаўству, ему падпарадкоўваемся, ім же абараняемся. То есть это другі статус і другія магчымасці. Вось. А фактычна інструменты і, скажем, шлях дзеяння, яны засталіся тыя ж самыя, што былі адпрацаваны вось за апошнія 4 гады. Уже 5-й год мы працуем. Калі казаць вось, можа, такімі больш простымі словамі, ці можна сказаць, што Беларуская акадэмія гэта свайго кшталту факультэт польскай навучальнай установы? Мы на правах факультэта. У гэтай высшай школы ёсць яшчэ факультэт в Злотаве, і вот мы, як беластоцкі філіал. Дзякуючы этому у нас цяпер ёсць свой офіс в Беластоке по адрасе вуліцы Міцкевіча, 15А. Запрашаем, між іншым. То есть мы ўжо маем магчымасць і правадзіць нейкія не толькі онлайн, але і офлайн сустрэчы. Вот акурат на 23 плануем першую сустрэчу в новом офісе. Вось, з аднаго боку. З другого боку, мы маем магчымасць удзельнічаць в праграмах Erasmus, напрыклад, акадэмічнай супольнасці, да, стажыровкі легчэй ідуць. То есть розныя магчымасці, просто они пашырыліся. Да, і праекты падаваць іх і так далей. Вось. Факультэт з сядзібай у Беластоку, які таксама ўпісаны ў польскую сістэму адукацыі. А на якой мове вядзецца навучанне? Вот в этом наша унікальнасць, тому что калі мы толькі пачыналі, менавіта наши партнёры тады правялі яшчэ цераз сенат высшай школы, это ёсць такая магчымасць все ж таки в еўрапейскай сістэме адукацыі вышэйшай, паколькі аўтаномія, прынялі рашэнне дазволіць, да, і прагаласавалі, і включили беларускую мову як мову выкладання. То есть у нас, калі паглядзець в нашай праграме, у нас ідзе так, русская, без ей ніяк, она як бы входит в мовы в Польше, в мовы выкладання, русская, косая линия, белорусская, косая линия польская. То есть 3 мовы прописаны як афіцыйныя мовы выкладання в Беларускай акадэміі, но калі ўзяць по контенту, то у нас прыкладна минимум 50% всех предметов выкладаецца по-беларуску, можа нават і болей. Вось. В залежности от специальности, в залежности от выкладчика, от курса, да, который, вось. Но, скажем, у нас специальности администрация, экономия, такого нема нідзе. Каб в Польше, скажем, афіцыйна ішло выкладанне на этих спецыяльнасцях, не на беларусазнаўстве, не на чымсьці яшчэ, а менавіта на адміністрацыі і на эканоміі, чтоб шло выкладанне на беларускай мове. То есть мы тут піянеры.
Гэта сапраўды добрая навіна. Разам з тым, калі казаць пра практычнае прымяненне дыплому, які можна атрымаць у вашай акадэміі, скажыце, калі ласка, куды вось можна выпускнік падацца умоўна на працу пасля заканчэння вашай навучальнай установы? Разумею, да. Між іншым, наши абітурыенты, многие задают это пытанне. Зараз акурат ідзе набор. Першы выпуск мы зрабілі. Я таксама хочу адзначыць, что в этом годзе у нас адбыўся першы выпуск. Выпустили мы 16 студентов по специальности администрация. Хочу еще отзначить адмыслова, что 4 с этих выпускников это те студенты, которые были отличены с белорусских ВНУ. Мы их обновили, и они закончили у нас, атрымліваючы дыплома вышэйшай адукацыі. Вот, это, я лічу, что это вельмі добрая ситуация для этих людей. Вот. Каб не ставить крыш вогуле на вышэйшай адукацыі, мы им дапамаглі это зрабіць, они европейский диплом атрымалі. Что датычыцца прымянення, я назвала, які у нас специальности. Так, у нас специальность администрация, это лицензиат, то есть бакалаврская первая ступень, и администрация с этого года началась магистрская. Мы так само на магистров зараз набираем. Ну и экономия. Экономия, як бы не ведаю, ці будзе далей, в этом году не заканчиваю студент, но администрация будзе обовязково. Это специальность вельмі широкого профиля. Мы специально на ее и ставили. Мы первые за ее починали и далее будем протягивать. Потому что яна дае магчымасць займаць кіруючыя посады, а это администрация в бизнесе и державном кіраванні. То есть она дае магчымасць займаць кіруючыя посады на любым предприемстве, на любой фирме. Яна дае магчымасць открывать свой уласны бизнес. Яна дае магчымасць, скажем, уладкоўвацца в державные установы, калі человек мае магчымасць, скажем, дазвол на працу, калі у яго ёсць грамадзянства ці там резидентура, в залежнасці ад того, якое это державная установа. Но так ці інакш, это не вузкопрофильная, это широкопрофильная специальность, и она дае магчымасць выбирать, як бы, в якім месцы. Хочу сказать так, что студенты, которые у нас учатся, а зараз у нас 3 курса, 3 курса учатся, да, экономия и магистры на администрации, лицензиат администрация. Вось. Яны уже ў час вучобы, яны уже приглядают, да, где и что. Вот я веду семинары зараз по дипломных работах, да, у меня группа наших выпускников, и у них в лютым повинна быть уже оборона, это наступный курс. Вось. И я с ними говорю, кто-то свой бизнес открывает в косметике, да, наприклад, да, хтосьці працуе в фирме администратором ужо, и вот этот диплом даст ей магчымасць аванса, да, хтосьці, скажем, свою справу открыл свою власную фирму ужо будаўнічую, и вучоба у нас дала магчымасць выйти на некие проекты, да, то есть закончил этот человек, у яго на стене висит уже диплом, что ён мае профильную адукацию по администрированию, и ён мае магчымасць кредит взять, потому что тут с высшей адукацией дают кредиты в Польше, да, и он мае магчымасць подать некий проект в региональную развитие. То есть это хорошая такая база для социального развития. Но и наступное, конечно, тут, скажу таким крышку, как студент наши говорить, плюшки есть. Потому что вучоба у нас дае магчымасць доступа до рынка працы в Польше, и не только в Польше. Так? Гэта дае магчымасць легального побыту в краінах ЕС у нас, наша это. И вучоба у нас еще, я думаю, что это цікаво будзе. То есть все знижки, которые студенты мают, все льготы, которые студенты мают, это все наши студенты так само атрымліваюць. Но и что еще важно, я называла, на каких мовах у нас ідзе выкладанне, чему мы польскую ставили. На польскую у нас так само некоторые предметы выкладаюцца легкие. Не трэба здаваць экзамен по польской мове. Той, кто у нас заканчивает, он автоматично мае сертификат об веданні польской мовы. Хотя выкладанне ідзе большего по беларуску, по-руску. Вот. Ну и еще что, покольки мы входим в систему баллонскую, то наш диплом дае магчымасць вучыцца далей любым европейским ВНУ.
можно хоть Сорбонну, хоть куда хотите. Вот, потому что этот диплом признанный как бы в большости країн, там 100 с чем-то країн света в Штатах, в Канаде, например, мы доведывались, это нормально котируется этот диплом. Яшчэ одна навіна з акадэмічнага свету непасрэдна звязаная менавіта з вашай дзейнасцю, з дзейнасцю беларускай акадэміі. Гэта выхад у свет чарговага асобніка альманаху пад назвай «Беларусь і свет», вось, дзе таксама можна публікавацца на розныя тэмы. Кажуть, у меня рояль в кустах, да, я зараз повсюль пропагандую. Это вот у меня 3-й номер был, да, вот, это 4-й новый номер, да. У нас уже вот 5-й зараз рихтуется, думаю, что после Нового года постараемся и будет 5-й номер выйдет. Дякуючи литовскому спонсору, этот особник у нас друкованный. 2 первых номера были в электронной форме, их можно на сторонце нашей высшей школы поглядеть. Вот. Похвалюся, да, мы первые были. Вот только теперь я вот ведаю, была на таких встречах, начинаются некие заходы по заснованию часописов. У нас он все-таки выходит с 22 года, да, или с 21-го, у нас с конца 21 года выходит. То есть мы уже есть во всех каталогах, сусветных каталогах библиотек. Нават 20 пунктов Польши дается за эту публикацию. Он рецензованный. И он на 4 мовах выходит. Вот этот аккурат 4-й номер, он на 4 мовах. Белорусская, русская, польская, английская мова. Тут есть весь науковый аппарат. Ну вот покажу. Весь науковый аппарат есть, да, с разными там додатками и так далее. Причем, чем адрозніваецца ад других выданняў, которые, может, ранее існуюць, вот можете поглядеть пералік, это только в этом альманаху. А тут адрозніваецца, тут крыху другая подборка. То есть он открыт для публикации на любую тему. Профиль его широкий. Вось. Галоўнае, каб это было навукова, каб это было цікава, каб гэта было звязана з праблематикой беларускай или близкой до Беларусі. Вось. И хочу сказать так, есть велізарная праблема зараз. Многие навукоўцы пишут стол, няма магчымасці друкавацца, асабліва тыя, хто эміграваў, да і тыя, хто в Беларусі таксама. По-перше, по-другое, много моладзі навуковай, которая засталася ввогуле па-за навукай, а не трэба их отпускать, трэба, каны все-таки працавалі, так, и абмяркоўваем, як дапамагчы, но это проблема, скажем, не нашего узроўня, не беларускай академии. Вось. А такая пляцоўка, где можно надрукавацца, да, бесплатно надрукавацца, с хорошим рейтингом, да, и как бы дапаможа эта публикация не застаться в тыле, да, у науки, да, то теперь это як, ну, я лічу як глыток свежего паветра для беларускай акадэмічнай супольнасці. І сапраўды вельмі важна, што ўсё гэта адбываецца таксама і на беларускай мове, што людзі маюць магчымасць менавіта развівацца ў роднай мове, нягледзячы на ўсе жахлівыя абставіны, якія ёсць унутры нашай краіны. Прынамсі тут у эміграцыі такія вось вокны з'яўляюцца. І дзякую вам за тое, што вы іх адчыняеце. Спадарня Святлана Куль-Сярверстава, прафесар, доктар гістарычных навук, была з намі на сувязі, кіраўнік беларускай акадэміі. І спадарства, калі вас зацікавіла гэтая тэма, заклікаю даведацца падрабязнасці на сайце Беларускай акадэміі ў Беластоку. 14 гадоў таму, 19 снежня 2010-го, адбыліся так званыя 4-тыя прэзідэнцкія выбары. Тады Лукашенко намаляваў сабе амаль 80% галасоў. Пратэставаць супраць нахабных фальсіфікацыяў у цэнтр Менску выйшлі дзясяткі тысячаў чалавек. Лукашэнкаўскія сілавікі жорстка разагналі маніфестацыю і затрымалі сотні асобаў. 7 з 10 кандыдатаў у прэзідэнты апынуліся за кратамі.
гаспадарства. Калі для вас гэта бяспечна, подписывайтесь на наш YouTube канал Белсат News, ставьте уподобанні и комментуйте. Воли и миру вам!